Усім прывітанне, гэта чарговы выпуск верміфермы Фаланстара, з вами Михась. Гэтыя верміфермы Фаланстара гэта выпускі пра тое, як зрабіць нулявыя арганічныя выкіды у вас у кватэры або офісы нулявымі. Это значыць не выкідваць смецце. Мы не выкідваем смецце ўжо з 3 верасня 2018 года. Для гэтага у нас працуюць нашы нестомныя валанцёры, чарвячкі двух розных пародаў. Вось беларускія раты і маладзечынскія. І сёння што я вам хочу распавесці. Сёння я вам распавяду, якія змены адбыліся ў верміфермы за апошнія 3 тыдні, а таксама наогул, чаму мы гэта все робім, чаму мы робім гэтую верміферму і што мы хочам з яе атрымаць. Значыць, вось тут можна назіраць тое, што у нас адбылося, бачыце, нейкая змена. Зараз у нас два кантэйнера, адзін кантэйнер стаіць над іншым кантэйнерам, і тут працуюць чарвячкі. Калі паднесці вуха, чуваеце такія падшмоківанні, гэта значыць вельмі актыўна працуюць чарвячкі. Вось бачна тут дзірачкі прасверлены ў першым кантэйнеры і вось у другім кантэйнеры таксама дзірачкі. Гэта для таго, каб зліваўся вермічай. Што такое, дарэчы, вермічай? У мяне ж пытаюць шмат пытаюць пра вермічай. Вермічай гэта так званая з кампоста выдзяляецца вільгаць, і яна асядае ўнізе. Яе трэба сліваць, каб не атрымалася забалочванне. Гэта вільгаць з кампоста, такая смачная, сакавітая, пахучая, называецца вермічаем. Значыць, што тут у нас адбываецца? Тут у нас мы падкормлівалі апошнія 3 тыдні двойчы, бралі кампост, закідвалі, чарвячкі даволі актыўна іх перапрацоўваюць. Цікава, што у нас паляцелі мушкі. Мушкі гэта маладзечынская нейкая парода. Глядзіце, бачыце, мушка, да, вось яна. І калі яе пнеш, она вельмі пасіўная, яна пераляцела сюды. Хто скажа, як яна сюды пераляцела? Гэта такі, як, ведаеце, кузнечык, да, ён прыгае з аднаго месца ў другое. І хто скажа, што гэта за мушка, мы тады пашукаем, як можна з ёй працаваць, і што рабіць. Значыць, гэта што ў нас на сёння канкрэтна з кантэйнерамі. Кантэйнеры тут працуюць, мы іх часам паліваем, часам не. Што далей? Далей мы за 2 месяцы, за апошнія 3 тыдні зменшылі колькасць кампостных кантэйнераў. Зараз вы можете ўбачыць, як яны выглядаюць. Гэта адзіны кантэйнер, які у нас працуе на сёння. Ён супер цяжкі, ён важыць кілаграм 25-30. Ён забіты амаль пад завязку, таму ў бліжэйшы месяц мы будзем перапрацоўваць толькі сваю арганіку, і пакуль не прыносьце сваю арганіку дзесьці да чэрвеня, каб мы разруліліся з гэтай. Я думаю, што праз тыдні 3 мы забярэм тут палову, і яшчэ праз 3 дні 2 забярэм астатнюю палову. Такім чынам задача мінімізаваць колькасць кампоста ў гэтым кантэйнеры і атрымліваць першыя аб'ёмы гумуса. Дарэчы, па маіх такіх прыблізных падліках у нас сёння працуе каля 300 чарвячкоў. Гэта рост, ідзе рост. Кожны бачна вельмі шмат коканаў у зямлі, што вельмі добрыя навіны. І другі кантэйнер у нас зараз уже пусты. Ён там стаіць, і там мы складваем розны хлам. Зараз мы можам пайсці паглядзець, што ў нас... Дарэчы, давайте пакажу, што у нас тут, каб вы разумелі, якія ў нас сітуацыя. Значыць, адчыняю. Бачыце, тут усё забіта пад завязачку, да? Забіта пад завязачку. І бачыце, тут ёсць нашы лапухі. Гэта насамрэч кавуны, якія мы ели яшчэ на пачатку зімы, гэтыя кавуны, ці канцы восені самай. І яны даюць усходы. Вы бачыце вынікі працы гэтых кавуноў на верміградах. А пакуль распавяду яшчэ трохі фактаў пра кантэйнер. Што тут адбылося? Я падкарміў мікраарганізмамі, якія, спадзяюся, паскораць працэсы распаду ўсяго кампоста, таму што кампоста шмат, чарвячкі не паспяваюць, а ён будзе нарастаць. І прыходзіць хутка прыйдзе лета і шмат мушак. Таму нам трэба натуральны грунт, які мы зможам пасыпаць кампост, які будзе толькі прыходзіць. Таму, спадзяюся, у бліжэйшы месяц-паўтары мы з гэтым разбярэмся. Хадземце зараз на верміградкі. Так, я зачыню толькі. Все просто.
Тут может трошки подсветить, там лепить так сбоку подыходить. Ой, до речи, я забыл сказать, что сегодня оператор Света, привитание Света. Привет! Зараз поглядим, что у нас на верных градках. Ну, тут насамрэч, это наш другі, назовем так, ураджай. Потиху ідзе салат. Ёсць тое самае пытанне, што і было, гэта тонкія ножкі, такая, ну, не вельмі устойлівая порасль. Магчыма, штосьці будзе актыўна. Тут асноўны пасаджаны салат, тут таксама салат, але вось бачыце, тут такія белыя пляміны. Вось на месцы гэтых белых плямінаў і былі тыя лапухі, яны глушылі вось шмат раслінаў, таму гэтыя не пастаянна развіваліся. Вось тут ёсць таксама у нас базіліка трохі. Вось, да рэчы, гэта першая ітэрацыя базіліка. Вось можете паглядзець, мы яго адсадзілі. Ось. І што, ну ось і другая градачка, тут шчавель ёсць, і нейкі тамат узышоў, паглядзім яго. Ось. Тут падобна ці ўкроп, ці нешта іншае. Але вось гэта тое, што сёння на градкі, нейкі грыб пачаў расці, бачыце, вось грыб, там мушкі. Карацей, тут ідзе свой працэс, асноўны выклік на сёння гэта разабрацца, як зменшыць колькасць цепла, які трапляе вось на самі кантэйнеры. Звярніце ўвагу, кантэйнеры чорныя, і таму неабходна іх зрабіць, каб яны адлюстроўвалі цепло, бо сонейка вельмі шмат, і чэрві могуць папарыцца, калі іх перагрываць. Таму гэта на наступны час будзе задачай мінімізаваць колькасць цепла, якое ўпітваецца вось гэтымі усімі градкамі. Вось. Ну вось такія у нас справы. Гэта верміферма фаланстра. Сёння у нас... Якое сёння у нас? 18. Сёння у нас 18 красавіка. Вось цёплае надвор'е. Завершаю. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Вось лайки ставьте. Просто комментуйте, можете жестко комментовать, цікаво. Делитесь таксама своим досвідом. Буду заўсёды рады сустрэцца, пагутарыць и поделиться червячками. Ось такое. Да, на сегодня все, пакуль.